Треба я ще раз. Добрий вечір. Добрий вечір, Топа. Привітання. Ой, містер. А что это с тобой? Я рыхтуюся до конкурсу спеваков. З'їжджаються лепшие из лепших. Я крыху хвалююся. Парламидамон. А ты спевать будешь вот гэтые... Топочка, а и гэта распелки. Другими словами, гэта такая тренировка для голосу. Ду-ду-ду. Что за тренировки такие? Пробач, Топочка, я рыхтуюся по специальным плане и не могу его прорушать. Здаецца, покуль гэты самы конкурс не пройдзе, да нестара лепш не звертацца. Хутка наш спявак зусім размаўляць развучыцца. Будзем ад яго чуць толькі во гэта. Прабач, Топачка, я не слухаў тое, што ты мне гаворыш, а цяпер у мяне па маім плане вось поўная маўчанка. Ты будзеш гаварыць, а я буду слухаць. Мне гаварыць? Что ж это отрымливается? Я буду говорить, а ты только головой кивать. Нет, так не пойдет. У тебя, Нестор, неправильный план репетиций. Покажи, где он? Мы его выкидаем. А зараз я начну репетировать с тобой, Нестор Спевак, по моим планам. Ты можешь говорить? Топа, а ты коли-нибудь рыхтовал спеваков? Безумовно! Сподявайся на меня. Так, зараз ты починаешь спевать, як мага гучней. Так, слухаю тебе. Такие спевы навод журы у першим раде не почуя. Спевай як след. Добро. И у меня был край родной. Ой, трохи лепш, але ёсць над чым працаваць. Так працягваць спевы. Так, можаш хвілінчку перадыхнуць. Я зараз буду репетировать с тобой по хуткасной программе. Уталям я віта сейту. Трывай. Что это такое? Мёд! Частуйся зараз жа! Вялікий дзякуй, але я салодкай не вельмі люблю. Нестор, гэта мой план. Еш і да апошній лыжкі, а я буду лічыць. Ох! Так, першая, ну яшчэ другая лыжка, яшчэ третя. Так, яшчэ. Топа, прабач, калі ласка, а я больш не магу. Ты хочаш у конкурсе перамогу атрымаць? Хачу. Вось, і выконывай усе мае парады. Я стараюся, Топа, але цяпер я амаль дыхаць не магу. О, газіровачкі выпі, трымай. Можа, яна табе моцы дасць? Ну, калі толькі паўкубачка. Нестер, ты зусім мяне не слухаеш. Рабі тое, што я прашу. Ну? Зараз. Кебела. Нестер, ой. Ну, у тебе пакуль што не вельмі атрымліваецца. Чамусь і голас не гучыць. Кебела коза. Нестер, а ты паспрабуй не толькі спяваць, але і танчыць. Ну, добра, я, канешне, паспрабую.
Ні, Топочка, здається, ні на який конкурс я не поїду. У мене і голос пропав, і з танцем нешто не тоє. Ой, Нестор, Нестор, ну не сумуй ти так. У мене ще стільки практикувань для тебе є. Ні, Топочка, я відмовляюся у цьому році від конкурсу. Поїду у наступним. Ні у яким разі. Я твій ліпший сябр. За тебе на конкурсі виступати буду. А мне после твоих репетиций, Топочка, зусім придется забыться на спевы. Эй, да не переживай ты так. На свете столько еще цікавого. Например, мультфильмы? Я не самые. Давай худшее глядеть. О, соле, о, соле, била. Ну, як отремливается. Ну, мне подобается, только зараз некоторым спевакам треба чистить зубки и кластися спать. Угу, зрозумела. Музычных вам снов, сябры. И цікавых пригод у снах. Добра ночь. Долгий день, теплый день отплывает за облоки, синий тень, сонный тень отползает куда далекий. Сбегли зайки все в ряски, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Закривай, баю-бай, баю-бай, бачаня ти закривай. По крисе, на росе потухають зорки з плюшки, гулі все, казки все. Машины в гаражи, ты так сама, Каля мамы, тихо-тихий Каля жи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.